Адкрыццё сезону дзіцяча-юнацкай лігі «Зубр-кап» у спорткомплексе «Вікторыя» прайшло святочна і ярка. Адразу бачна, што гульцы гараць гандболам, а апынуцца ў адным месцы пасля працяглага спартыўнага зацішча, выкліканага эпідсітуацыя для іх хвалююча і значна. Было сложно, потому что очень много было проблем с этим коронавирусом, не было много тренировок. Мы намерены побеждать, и я думаю, мы это сделаем. На адкрыцці 5-го сезону атрымалі заслужаныя прызы лепшыя гульцы мінулага розыгрышу з ліку брэсцкіх спартсменаў. Прызнанне поспехаў старэйшых таварышаў, стымул для юнакоў. 5-й юбілейны сезон абяцае быць насычаным у першую чаргу па маштабе. Сегодня мы достигли уровня 75 команд. В турнире принимают участие более 1500 детей. Я считаю, что это очень важно, что это для страны, для развития гандбола просто необходимо. Упэўнена пачала гульні на сваёй тэрыторыі каманда Брэста. Юнакі так сумавалі па спартыўным азарце і барацьбе, што ўжо ў першы дзень абыгралі прадстаўнікоў Віцебскай вобласці на 13 ачкоў. Лік склаў 34-21, а прадстаўнікоў Гомельскай на 6-28-22. Добры вынік брэстаўчан – гэта перспектыва апынуцца сярод кандыдатаў у зборную Беларусі для удзелу ў міжнародных спаборніцтвах. Такі шанец дае кожнаму удзел у лізе «Зубр-кап». Здесь делается действительно большое дело, и они видят свою перспективу, куда им нужно расти. То есть, если ты здесь хорошо можешь себя показать, то тебя заметит тренер, ты перейдешь в следующий этап, а там может быть и команда, а там может быть и Лига чемпионов, а там может быть и европейская и мировая известность. Дзіцячая гандбольная ліга «Зубр-кап» – маштабны гандбольны праект, які праходзіць пад патранажам брэсцкага гандбольнага клуба «Мяшкоў Брэст». Ініцыятыва зразумела папулярызаваць гандбол сярод дзяцей, даць спартсменам практыку гульняў з супернікамі рознага ўзроўню, па выніках выявіць лепшых з перспектыўных гульцоў. Першы сезон дзіцячай гандбольнай лігі прайшоў у 2017-м. Тады ў ім сустракаліся каманды адной узроставай групы, сёння ўжо 3. Маштаб і відовішчнасць, цікавасць да спаборніцтваў дае ўсе перспектывы для далейшага развіцця лігі. Софія Беражная, Сергей Матвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».